Ну, микрофончик будет висеть тут. Думаю, будет лепше. Так, я так разумею, что попусту. Народ не підтягнувся, тому що я раніше вийшов. Почекаємо. Це зробимо по-іншому приходу. Так. А ні, туди ніфіга не буде. Ось так. Скільки там часу? Криху раніше йти. Ну так, ще 2 хвилини. Навіть хто збирався, може розслабитися і почекати. Ну что, покуль я свою морду не буду показывать, покажем место, где я сижу. Вот такое место. Я тут уже бывал не один раз и не два. Вон там телевежа ереванская, она прошлым часом с подсветкой. Разностайної, кожний день різного кольору. А тут, звичайно, катаються скейтбордери, але сьогодні їх тут нема. Чому? Ну, мабуть, не сезон. Хоча, звісно, опошні дні плюс 15 буває. Хоча опошні дні плюс 15 буває в Єревані. Але зараз плюс 5. Вечер, що ж, вже коли що, 9. Ну що, людей поки що нема. Хлопець показувати. Єреван, покажемо свою морду. Ось такий ось ненормальний чоловік. О, привітання, перші 2 чоловіки зайшли. Ну, значить, можна вже стрім починати, не затягувати. Для тих, хто раптом не ведає і буде глядіти в записі, розмовляю я по-білоруську, тому що канал мій білоруськомовний. Хто зайшов на мій канал, той приймає той факт, що живе Білорусь, слава Україні і Сакартвела Гавмарджос. Ну, ох ти, блін, таке враження, що прям десь хтось запостив з посилку. Ще раз привітання господарства. І сьогодні, коли хто забув, нагадаю, що сьогодні 4-та годовина початку Великої війни, коли Росія напала в тим ліку з території Білорусі на Україну. Це може багато хто сказати, що це не самий початок війни, бо війна почалась у 2014 році, я це ведаю. Але все ж то був не настільки масштабний напад, як у 22-м. І Білорусь він тоді, в принципі, толком не зачепив. Так, як гэтым разом. Що ж, і ось про що я сьогодні хочу порозважати. Дик Білорусь на війні зараз, ці все ж ми мирно живемо і, в принципі, до війни ніякого дочинення не маємо. Мені, до речі, так, кришечку, цікаву історію навіть розкажу. Коли я вчора матеріали до стріму рихтував, думав, що сказати. Один з армян, які сусідствує вже доволі давно, ну, весь час, поки я в Єревані со мною в одному покої, там 4 чоловіка у нас живуть, видав, що «Та навіщо тобі це? Яка тобі різниця? Ти тут! Яка тобі різниця, що там відбувається? Що відбувається у твоїй Білорусі, не кажучи вже про Україну?» Так ось, яка ж мені різниця, от реально? Да різниця проста. Чому я з'їхав, одна з причин якраз таки, тому що я був, пробачте, мільчашу криху, тому що я був не згодний
з тым, што нашу краіну втравілі ў гэтую мясарубку. Хай не наўпрост, але тым не менш. Плюс у мяне багата сяброў ва ўкраіне. Є людзі, якія ваююць. Не все, але вельмі немалая колькасць як украінцаў, так і некаторыя колькасці беларусаў. Плюс, якая мне розніца? Я жыў каля украінскай мяжы. Як што зачэпіць маіх родзічаў, якія там дагэтуль жывуць. Па гэтаму розніца мне є. Што ж, і так, дык што? Ваюе Беларусь якім-то чынам, ці не ваюе, удзельнічае ў гэтай вайне, ці не удзельнічае. І да чаго мы прыйшлі да 26-го года, на 4-й год. Вялікай вайны ў нас пад бокам. Пра тое, што з нашай тэрыторыі адразу пашлі расійскія войскі, ляцелі ракеты, самалёты, я думаю, нагадваць не трэба. Гэта, прабачце, крышачку адліга пад носам, ўсё ж не лета, нават тут. Пра гэта нагадваць не трэба, таму што гэта і так без мяне большасць людзей ведае. Потым гэта ўсё фармальна скончылася і здавалася, што, мы сталі по баку. Ці не? І вось давайте падумаем, ці сталі мы по баку. Спачатку першае, в якім плане аказвалась дапамога расійскай арміі, гэта рамантавались падбітыя танкі, іншая бронетэхніка, самалёты. Я, дарэчы, быў сведкай, як лецеў падбіты самалёт над маім горадам Ганцавічы. Тады, дарэчы, гэта бачылі з балконаў і вокнаў вельмі шмат людзей, таму што людзі прям павысыпалі былі, щоб убачыць, што это выбухае, і все чакалі, лясніца, это падла. Я нават чуў, як некаторыя крычалі з балконаў: блин, ты падла не ляснуўся. І ён, на жаль, далецеў туды, куды лецеў. Базировались яны тады ў Лідзе. І шпіталі таксама, санаторыі былі заваленыя на пачатку вайны расейцамі, якіх лечылі і рэабілітавалі. В гэтым плане, да, такі удзел прымалі. Потом, здаецца, стала ціха, сталі больш перавозіць расейцаў, акрамя гомельскіх лекарень, в Россию. І зноў жа такое ўражанне, што все, цішыня. Все абрадавались, нават курс рубля стабілізаваўся, таму што ён на пачатку вайны ў 22-м годзе вырас быў фактычна ў 4 разы. Правда, гэта было вельмі на кароткі тэрмін. Привет, прывітанне. Дарэчы, як гук, я спадзяюсь, гук хорошы. Араў, маленькія літары. В любым выпадку прывітанне. Прыемна. І падабайка першая. Дзякуй вялікі. Дык вось. Далей здавалася, праходзіць у нас вучэнні, расійскія войскі з тэрыторыі Беларусі выйшлі. Все, мы прям перасталі удзельнічаць. Не, ось і не. Пашлі дадзеныя, што адгружалі. Привет, чат, привет. Прывітанне. Спадзяюсь, гэта хтосьці альбо з новых подписчикаў, альбо з тых, хто мяне даўно глядзіць. Так вось, пашлі дадзеныя, што адгружаецца стаяшая ў рэзерве бронетэхніка і кудысьці вывозіцца, і боепрыпасы са складоў, якія ляжалі доўга і доўга. І, як аказалася, вывозіліся яны ў бок Расіі. Арменія. Арменія! Прыемна, што мяне глядзяць і армяне. Спадзяюсь, крышачку зразумеецца. Мова ўсё ж адрозная ад рускай, но вельмі прыемна. Дарэчы, расшарце, разашліце спасылку на мой стрым, калі можаце, всім сваім знаёмым, і падабаечкі паставце, каб больш людзей зашло, больш людзей паглядзела.
Гэта вельмі карысна для стрыма. І в чаце пішыце спадарства, хто зашоў. Вось як гэты спадар з Арменіі гэта прасоўвае маё відэа і робіць, што яго больш народу глядзіць. Ну дык ты лет 100. Прабач. Не, крышечку менш, всего-то 50. Да, конечно, в такі дзень гумар бывае вельмі карысны факт. І вось далей аказалось, што замест салдатаў все равно чымсьці дапамагае сістэма Лукашэнкі расійскаму войску. І гэта, магчыма, дало на першым этапе вайны, у тым ліку дадатковыя боепрыпасы, каб маць настолькі ўражваючую, наколькі была на той момант перавага над украінскай артылерыяй в колькасці выпускаемых снарядаў. Потым, здаецца, перасталі лятаць самалёты 957 патрысчык. О, зразумела, значит, подписчик мой. Класс. Дякуй. Самолеты таксама регулярно залетали, чтобы с российской территории пустить ракеты. И война в детстве в небе над нами проходила, але, здаецца, тое, что на земле не кранала больше. Перестали ездить колонны. Прыкладна праз паўгады, крыху пазней, колонны вайсковай тэхнікі по Беларусі. І здаецца, ну вось цішыня, мы выбрались спокойно, не ввязались в войну. И тут повалили санкции. Санкции за что? За то, что ловили Лукашенко, класс, что ловили Лукашенко на дапамозе расійскай арміі. Потым пачалі прыходзіць дадзеныя аб тым, што дзесьці пастаўляюць платы для ракет з інтэграла для ракет расійскіх, дзесьці шьюць форму, нават такое было. Пока, ну пока. Рады, што зашоў. Заходзь яшчэ. Нават тое прадпрыемства, на якім я працаваў, умудрылась некалькі раз расійскім вайскоўцам паставіць мяса. Это было ганцаўскае райпо. Адкуль я ведаю? Ну, таму што я ахоўнікам там быў. І дакументы праз мяне ўсе праходзілі. Хтосьці проста падпісваў, не гледзячы, а я чытаў. Я ж павінен ведаць, што куды едзе. А можа, хто ліпавую накладную бахнуў і проста крадзе. По гэтаму карыстаўся службовым становішчам і даведваўся інфу. Так што, включаючы ад тэхнікі, ад разнастайных дэталей, з якіх рабілась вайсковая тэхніка, да шмотак і прадуктаў. Фактычна, Беларусь стала тылам российской армии. И было выгодно, конечно же, и я думаю, что выгодно дагэтуль Российской Федерации, что по нам не стреляют толком. И тут можно какие-то сборочные творчасці рабіць, як, например, завод шахедов и завод по вырабу 122 миллиметровых снарядов еще новый побудовали. І ў плане выкарыстання тыла, як тыл, Беларусь цалкам гэта выкарыстоўвалась весь час. Таксама санаторыі выкарыстоўвались, але гэта не ўсё. Рэальнасць тым, што рэгулярна да нас сталі залятаць дроны. Нават в 2024 годзе, наколькі я знайшоў інфу, залетела
358 дронаў. Былі дні, калі залетала за адзін дзень 38 штук. Ой, чьи ж гэта дроны, да? Прям ламалі галаву. Спрабавалі даказваць лукашэнскія прапагандысты, прабачце, што мне сёння язык заплетаецца дзіўна па шчырасці. Спрабавалі даказваць, што гэта украінскія дроны, але па таму, якія фоткі скідвались, было бачна, што гэта большай часткай менавіта дроны расійскай вытворчасці. А потым, раз дроны летаюць, яны сталі падаць. Падалі в Гомельскай вобласці, было падзенне, здаецца, в горадзе Петрыкаў, недалёка ад дзіцячага садка. Былі ў гаражным масіве в Гомлі, прямо в обласным цэнтры падалі таксама. Адзін нават умудрыўся ўпасці не вельмі далёка ад рэзідэнцыі Лукашэнкі ў Менску. І вот тут задумваешься, ё-маё, мы вроде бы ж ни при чым, да? Войны у нас нема, а дроны падаюць. А чаго? Ну, мабуть, тому, што все ж мы крышачку удзельнічаем у вайне, як на маю думку. Як жа гэта сказалось на простых беларусах? Дарэчы, ледь не забыў сказаць, што 3 з дронаў, залетавших у Беларусь, упали нават у моем районе, в Ганцевицким. И вот мне так дошли вестки, не от моих родичаў, калі што, от іншых людей. Дошли вестки, что один з іх выбухнуў. Вельмі было б цікава даведацца, в якім же месяцы гэта здарылася, но я так разумею, што гэту інфу я не даведаюсь, а шкада. Як мінімум, Берасцейская і Гомельская вобласці сталі месцам пастаянных вандровак згубленых дронаў, што само па сабе небяспечна. Ну, вот гэта адзін момант. Да, рыхтаваўся, но штосьці, если он не зусім сабраны, ну, крышачку прастыў, калі шчыра. А як же гэта сказалось на простых беларусах? Нехта скажа, ой, перакрылі мяжу, чыгуначнае спалучэнне з суседзямі спынілі. Ну, вось гэта толькі часткова будзе праўдаю, таму што чыгуначнае спалучэнне з Польшай і Літвой было перакрыта яшчэ з часоў ковіда. Яно проста не аднавілася пасля таго, як ковід прайшоў і як пачалась вайна. А вось з Украінай чыгуначнае спалучэнне пасажырскае было да самага пачатку вайны і нават некаторы час пасля. І трэба прызнаць, прабачце, адкашляюсь. На, прастыў. І туды, тым не менш, ездзілі шмат беларусаў і адпачываць, і на закупы. Гэта было вельмі папулярнае месца, і дзякуючы таму, што здарылася у 22-м годзе, ў лютым 24-го, гэты накірунак таксама закрыўся. І ў плане транспарта мы прям потрапілі в ізаляцыю. Але нават улічваючы, што ездзілі аўтобусамі, маршруткамі, было хаця б даволі проста да 22-го года атрымаць беларусам візу. А беларусы вельмі шмат ездзілі ў Европу. Хто на закупы, хто адпачыць. В прынцыпе, беларусы былі адной з самых шмат атрымоўваючых візы нацый, шенгенскія візы. Гэта ўсё вельмі ускладнілася. Да беларусаў сталі ставіцца больш насцярожана, сталі больш старанна правяраць памежнікі польскія, літоўскія, нават тых, хто атрымаў візу і спрабаваў ехаць. І ў выніку, калі раней можна было прайти мытны кантроль за 3 гадзіны, то пасля гэтага часам стала на гэта траціцца 20 гадзін і больш. Я ведаю чалавека, які ўмудрыўся патраціць на гэта 1,5 сутак. Гэта, конечно, зусім уже трэшовы варыянт, але такое таксама бывало.
І гэта само сабой таксама менавіта таму, што Беларусь. Так, где-то мой мікрафончык дзеўся. Прабачце, а вось ён. Таму што Беларусь як саўдзельнік у вайне стала. Была ўведзена забарона прывозіць у Беларусь наяўныя даляры і еўра, так сказаць, адныя з нацыянальных валют беларусаў. Гэта грошы, в якіх мы заўжды захоўвалі грошы. Таму што ў нас заўжды рубль туды-сюды скакаў, была дафіга дэвальвацый, і в рублях трымаць грошы было як-то рызыкоўна. Большую частку гісторыі нашай краіны пасля 91-го года. Ось такія фокусы. Мне больш всего ўразіла тое, што была інфа праскачыла, што на дадзены момант па дадзеных Белпола так ці інакш працуе на Расійскую Федэрацыю 3000 прадпрыемств беларускіх. Калі ўлічыць, што прадпрыемств, у прынцыпе, десяткі тысяч, то, здаецца, 3000 гэта і не сверхбагата, тым больш, што, напрыклад, тое самае райпо кожнага раёна будзе лічыцца як асобнае прадпрыемства. А гэта значыць, колькі раёнаў, столькі і райпо. І калі якое-то пастаўляе, то гэта будзе паказчык, што пастаўляе канкрэтнае прадпрыемства, другое пастаўляе другое прадпрыемства, і сколькі іх будзе, а не ўвесь канцэрн. І гэтак жа можа быць з кучай прадпрыемстваў. Беллегпрама, Міністэрства прамысловасці. Па гэтаму, хутчэй за ўсё, асноўныя накірункі больш вузкія. Вось адно прыватнае прадпрыемства засвецілася, якое пастаўляла і распрацоўвала дроны. Дроны, якія прям рэальна лецелі, каб забіваць украінцаў. Гэта, канешне, прям клас. Трэш з трэша. І заснаваў яго, і кіраваў ім, і кіруе дагэтуль, на жаль, беларус. Пагэтаму з гэтага боку мы ў вайне, на маю думку. І з гэтага боку мы плацім за то, што мы саюзнік Расіі, фармальны, в саюзнай дзяржаве ўдзельнічаем. Є яшчэ адзін цікавы эканамічны момант. Падвальвались мои глядачы, я спадзяюсь, зараз вернуцца. І яшчэ адзін цікавы момант, які важна таксама улічваць. Даволі моцна скараціліся пастаўкі тавараў беларускіх замежным пакупнікам праз еўрапейскі накірунак і полностью накрылись праз украінскі. І цяпер можна гаварыць, сколькі пастаўляемых на экспорт тавараў закупае Расія, колькі іншай краіны, але трэба ўлічваць, што 80% з гэтых тавараў в любым выпадку ідзе праз тэрыторыю Расіі. Гэта значыць, што калі нехта там захоча, такое адным шчелчком пальца можна перакрыць всю знешнеэканамічную дзейнасць Рэспублікі Беларусь. На мой погляд, гэта страта эканамічнага суверэнітэта. Гэта расплата, в тым ліку, за то, што у нас вось такі саюзнік на дадзены момант у нашай дзяржавы. Недавно таксама інфа з'явілась, і зліла адна з хакерскіх груповак інформнапалм украінскіх, што выкарыстоўваліся рэтрансляторы, в тым ліку вышкі сотавых аператараў для наведзення расійскіх дронаў на поўдзень і захад Украіны. Гэта ўжо наогул наўпроставы ўдзел у вайне, гэта кірыгаванне агня па іншай дзяржаве. Кепска і непрыемна, пагадзіцесь. Тут яшчэ такі момант, хтосьці задасціся пытаннем, а чаго ж войскі Беларусі, у прынцыпе, хоць як-то не сталі ўдзельнічаць в этой вайне. А вось гэта іншы цікавы момант. На мою думку, таму што беларусы паказалі
На што яны здольныя? І ніхто не чакаў, што пасля 2 гадоў рэпрэсій і нават после знойдзецца дастаткова беларусаў, якія будуць партызаніцца на чыгунцы, рабіць, каб запаволіваліся расійскія составы з войскамі. Ну, гэта, канешне, толькі першы год вайны. Якія будуць выхадзіць хаця б час ад часу з пікетамі. Але самы, на мой погляд, громкі выпадак – гэта падрыў туннеляй на Байкала-Амурскай магістралі. Калі што, гэта зрабіў беларус. І зрабіў ён гэта свядома. І тут такі момант, што я это, канешне, прачытаю. Таму што такія рэчы, па-першае, я не ўсё памятаю, па-другое, важна яго выказванне суда пачытаць, якія проста пакажуць, што чалавек зрабіў гэта свядома. І нават калі гэта было зроблена па прапанове раптам, я так не ўпэўнены, што гэта рэальна факт, но па прапанове і з дапамогай украінскіх спецслужб зрабіў так гэта ён. Ён проста паказаў, што калі беларус вырашае штосьці зрабіць, меж для яго няма. І тармазоў таксама. Потому что чалавек разумеў, само сабой, што гэта дарога в адзін канец, і шансаў, што ён выберацца цэлым і не пападзецца, вельмі-вельмі мала. Што гэта быў за чалавек? Да, звычайны механік. Рабіў рухавікі аўтамабіляў, вучыў гэтаму людзей. Наколькі я знайшоў інфармацыю, ён навучыў як мінімум некалькі дзесяткаў чалавек гэтым займацца. Механік ён быў таленавіты, поэтому, само сабой, як зрабіць якую-то бомбачку, навыку яго 100% хапала. І вось гэты чалавек праехаў 5000 кілометраў, дабраўся да БАМа. Гэта якія трэба было нервы, щоб ён не спаліўся нават выпадкова дзесьці. Хаця проста з побытовым некім канфлікце. Дарога ж на такой адлегласць, она явна не адзін дзень займала. Тыдзень-два, як мінімум. Ну ладно, предположим, ён летеў самолетом. Все равно гэта з перасадкамі, со всім астатнім трэба было патраціць дзень, а потым купіць квіток і зноў жа якім-то чынам дабрацца да гэтых туннелей. Гэта в любым выпадку было доўга. І вось чаму чалавек пайшоў на гэта. Як вы думаеце? А ён сам пра гэта расказаў у судзе. Тут варта проста зачытаць. Яму, дарэчы, далі 22 гады турмы. А я лічу, што будучай Беларусі ён павінен будзе быць удастоены звання героя. Яўна гэта заслужвае. І так, чаму ён гэта зрабіў? Я напісаў тлумачальнае, што праз БАМ цяпер вязуць боепрыпасы. Галоўная мэта была перашкодзіць руху. Я хацеў спыніць эшелоны, якія несуць смерць. Коротка, зразумела. Коротка і зразумела. Спынена, дарэчы, была перевозка грузаў в тоннелі даўжынёй 15,3 кілометра. І абхадны тоннель праз чортаў мост таксама быў падарваны. Гэта значыць, што кожныя суткі не праходзіла 15-20 составаў з тэхнікай, з боепрыпасамі. Як бы там ні было, гэта была канкрэтная дапамога украінскаму боку. Зараз паспрабую зачытаць вам крышачку лічбаў, чым гэта па дадзеных суда
сказалось для Российской Федерации. Пробачьте, крышечку тут не треба читать. Кожный эшелон 50-60 вагонов. У день 15-20 эшелонов. За один день в выніку прыкладна 3000 вагонов с техникой, палівом и снарядами не проходило. Полностью паралізавана, наколькі я знайшов інфу, гэтыя тоннелі былі 3 дні. Потым рух яшчэ вельмі доўга, некалькі тыдняў, быў частковы. Гэта значыць, напоўніцу яны не працавалі. Па дадзеных таго ж суду над Сергеем Еремеевым гэта каштавала 120 мільёнаў баксаў. Блин, сума-то якая расійскаму бюджэту. Пашкоджаныя дарожная інфраструктура, пашкоджаныя тоннелі, праца ремонтнікаў, пашкоджаныя составы, недастаўленыя ў час грузы. Гэта прям офігенная колькасць. Але гэта толькі самы громкі выпадак. Беларусы супраціўлялись масава і іншымі спосабамі. Быў такі беларускі гаён. Гэта сетка, я яе называў заўжды грамадскай выведвальнай сеткай. Калі людзі в рэжыме рэальнага часу паведамлялі, дзе які самалёт прылецеў, дзе які состав з тэхнікай праехаў, дзе якая калона тэхнікі. Па паведамленнях, якія аднойчы я вычытаў самого ж Матолька, які быў аўтарам гэтага канала і які займаўся як кіраўнік дзейнасцю беларускага гуйна, былі дастаўлены десяткі тысяч паведамлений ад беларусаў аб тэхніцы, або ўсім у гэты канал. І расейцы проста не маглі адчуваць сябе спакойна і ўпэўнена. Пасля таго, як пачалі дзейнічаць партызаны нашы чыгуначныя, хоць і недоўга яны праіснавалі, як пачаў дзейнічаць беларускі гаён, днём амаль перасталі вазіць тэхніку па чыгунках. І па дарогах таксама днём стала вельмі мала тэхнікі ездзіць. Все в основном стало ездить ночами. Полностью были выведены подразделения внутренних войск для охраны чыгуначных переездов и шляхов сполучения. Это траты и напружение для системы. Сейчас, на жаль, вельмі великая колькасць справ ідзе по беларускаму гаёну. На дадзены момант толькі то, што апублікавала «Весна», заведзена 403 крымінальныя справы з 22 года на беларусаў, менавіта за разнастайную падтрымку Украіны. Больше 200 чалавек на дадзены момант у турмах сидзіць беларусаў, менавіта за падтрымку Украіны. За гэты год, наколькі я зноў жа знайшоў на «Весне» інфу, асуджаны 218 чалавек за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Гэта такая закамуфляваная фармулёўка, якая хутчэй за ўсё значыць, што за мінулую дапамогу беларускаму гаёну людзей садзяць. Беларусы, хто гэта рабіў, явна разумелі, на што яны ішлі, але для іх маральны аспект быў важней, чым уласная безопасность. І менавіта не дзякуючы Лукашэнку, а вось гэтым людзям я лічу, што сваімі войскамі непасрэдна беларуская армія не стала удзельнічаць у вайне. Поэтому выснова моя вось такая. Наўпрост у баявых дзеяннях людзьмі, тэхнікай сваёй мы не удзельнічаем, гэта праўда.
Але як зборачны цех, як тыловые структуры забеспечения мы уже, на жаль, полностью працуем на российскую армию. Дроны летают регулярно и падают на территории Беларуси. Весь, формально, амаль весь экспорт идет праз территорию Российской Федерации. Поэтому так, мы платим. Что-то, здаецца, хтосьці атрымлівае, но больш Беларусь все ж плаціць, тым больш плаціць яшчэ і рэпутацыйнымі стратамі. Вось такія мае думкі гаспадарства. Што ж, ладно, ніхто больш не піша, акрамя спадара армяніна, вот Смалайчына. Шкада, што толькі ён так пастараўся. Думкі свае выказаў, зацягваць не буду. Хто быў са мной на стрыме, вялікі вам дзякуй. Хто будзе глядзець у паўторы, напішыце ў каментах свае думкі наконт вынікаў для нас за 4 гады войны ў нашых суседзяў. І да пабачэння, даражэнькія. З вами быў я, Зух Зміцер, з Еревана.